Усіх вітаем напрыканцы працоўнага тыдня ў Беларусі, мірнага працоўнага тыдня, сябры, мірнага, таму што праз пэўны час сітуацыя можа стромка змяніцца. Наш госць — гэта аналітык, грамадскі дзеяч Сяргей Бульба. Гэта сумесны стрым праектаў «Пара» і «Радыё Рацыя». Мы зараз вяшчаем у Ютюбе, мы вяшчаем у Тиктоку, наша аўдыторыя, якая будзе далучацца да гэтага стрыму. Гэта беларусы і украінцы, можа быць, это ўвогуле ўпершыню, калі беларускі праект, які робяць беларусы, глядзяць і беларусы, і украінцы. Дзве вельмі важныя адна для адной дзяржавы. Сяргей, вітаю цябе. Вітаю. Хацеў бы пачаць вот увогуле я з небяспечнай інфармацыю пра тое, што лукашэнкаўскія сілавікі паехалі ў Расею і ўжо ваююць там, ну, не ваююць, выконваюць заданні на баку Пуціна блізка фронта. Это тое, пра што мы там дакладна ўжо ведаем, так, это ўжо не ўтойваюць нават, што такая тэндэнцыя. Ну, пачну я з іншага, так. Мы папярэджвалі, што пасля чэмпіяната света па футболе можа адбыцца правакацыя ў кірунку Польшы, сябры. Я яшчэ вымушаны включыць святло, каб у нас была прыгажэйшая карцінка. Я казаў пра тое, што будуць пэўныя правакацыі, а пасля гэтага, пасля гэтых правакацый можа быць атака краін НАТО ў Еўропе. І калі так здарыцца, для Беларусі это, ну, ёсць проста канцэпцыі, ўжо сцэнары распрацаваныя, што краіны НАТО будуць біць у адказ па Беларусі, знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вось што ты думаеш, Сяргей, пра залёт ракеты ў Польшу, ракета Х-101, вот она пролетела 90 километров, упала ў поле, вельмі супярэчлівая інфармацыя, але яна дакладна праляцела, упала ва Ўкраіне. Што это все азначае, якія наступствы для Беларусі? Выпадковасць. Ну, конечно. Чаму не выпадковасць? Таму што Расія пастаянна як бы так арганізуе прамацовачкі. Калі мы узгадаем, месяцы 2,5 таму яны запусцілі каля 20, а можа, трошку болей, зграйку шахедаў менавіта на Польшчу. Прычым беларусы тады зрабілі выгляд, што вот чисто з любові для Польшчы мы іх не збілі, а мы іх вот перадаем вам, то бок это вам падарунак. Но мы ж разумеем, что в принципе, что это была, скажем так, мерапрыемства на выяўленне якраз радыётэхнічных сродкаў супрацьпаветранай абароны Польшчы. Таму што у прынцыпе у момант выхаду на выпраменьванне ў эфір найбольш лёгка зафіксаваць як бы дзе што стаіць у палякаў. То бок тут мы з вами разумеем, што як бы русакі змалявалі, ну і, конечно, пры дапамозе саюзнічкаў лукашэнкавых з беларускага боку, я так разумею, што і нашы РЭП і РТВ таксама працавалі ў гэты момант як бы так максімальна на зняццё інфармацыі. А з этой ракетай, глядзіце, у прынцыпе, я бачу багата рэакцый, тое, што як бы так супольнасць ацэньвае, што палякі празяпілі. Палякі празяпілі, быццам яны паднялі чатыры сваіх летакі F-16, але ж як бы так яны паведамляюць, што яны бачылі траекторыю, бачылі, што яна не ідзе да ніякае вялікае месца, таму яны, маўляў, не сталі збіваць. Ну, тут як бы як ёсць пытанне. Глядзіце, тое, што ракета адмыслова ішла на Польшчу, то это хутчэй за ўсё так, таму што яна ішла са зменшанай баявой часткай. Зменшаная баявая частка давала магчымасць як бы запампаваць больш паліва. То бок яна была разлічана на больш дальні палёт, чым усе астатнія, якія пайшлі па Украіне. То бок это русакі зноўку устраиваюць такую прамацовачку, паглядзець, якая будзе рэакцыя і што, як будзе дзейнічаць менавіта Польшча. То бок это чарговае звяно аднога ланцуга. Ну добра, а што пасля? У тых сцэнарах, якія мне бачацца, што это про удар по Польше, это все не просто так робіцца. У ваколіцах Жэшува, там дронавая тая выведка праводзілася ў ваколіцах Гданьска, я так разумею, Балтыйскае мора, побач Кёнігсберг, так, ці Калінінград. Пакуль што тэрыторыя занятая расейцамі. Што далей і калі? Калі удар по Польше могуць нанесці? Ну, хутчэй за ўсё, давайте глядзець, што Расія будзе дзейнічаць несіметрычнымі метадамі. Вот глядзіце, вот зараз тое, што адбываецца ў Гішпаніі, я, в прынцыпе, паставіў адзін ланцуг. То бок мы з вами перажывалі, што Лукашенко перанакіроўвае нелегальную міграцыю там на Польшу, там. А лічбы называліся там 3000 на месяц, 4000 на месяц, это было багата. А тут, бачыце, за адны суткі як бы так 48 тысяч, і прычым гішпанцы, ну, я так разумею, те памежнікі, яны як бы ці ім далі каманду, ці яны з асабістых перакананняў, яны просто адчынілі брамку і запусцілі ўсіх гэтых людзей. І ўжо я бачу рэакцыю багата якіх краін Еўразвяза, якія ўзнялі пытанне, што вы робіце, і калі вы далей будете так рабіць, то мы просто Гішпанію выключым з шэнгенскай зоны. Ну, Каб вот якраз 60 вот тысяч мігрантам за некалькі дзён, это ж увогуле, это сур'ёзна. Так. Это горш, Таму чым ракета, это могуць быць наступствы ого-го. О, дык я пра што і кажу, што якраз Расія, от, як яна любіць сваю несіметрыю, Расія даўно насычала Еўропу якраз хваляй нелегальнай міграцыі. То бок, ну, яны, відаць, знайшлі супольныя інтарэсы з тымі ж вот мусульманскімі краінамі, якія ў найбольшай ступені зараз пастаўляюць свой, скажем так, чалавечы матэрыял. Ну і была інфармацыя месяцаў 5 таму, што ў тым ліку ішло насычэнне як бы так зброяй вот этих самых нелегалаў, да, якія асядалі ў Францыі, ў іншых краінах. Прычым інфармацыя была ад не еўрапейскай разведсупольнасці. І самае цікавае, што з таго часу я не чуў ні абвяржэння, ні пацвярджэння, то бок ніякай інфармацыі не прагучала. І тады ўжо як бы так разумныя людзі падымалі пытанне, што для таго, каб узарваць Еўропу знутры, у прынцыпе, Штосьці ў нас здарылася, шаноўныя гледачы. Пуцін можа пачаць это рабіць ці з Францыі, ці нават з Нямеччыны. Отак. А што, мяне чуем? Ну, кажыце, калі ласка, далей, там у нас Я нейкі ёсць ці быў не? перабой. Ёсць, так. Да. Можам працягваць, Сергей. То бок, То бок Польшча будзе у большай зоне бяспецы. Польшча, па-перш за ўсё, Польшча як бы прынцыпова трымае наконт нелегальнай міграцыі. Мы бачым, што яны як бы паставіліся дастаткова жорстка, яны не вітаюць усё это. Ну і плюс як бы так пад бокам немцы, якія, не гледзячы на тое, што ў Еўразвязе не мае быць межаў паміж сабой, то бок кардонаў, а яны ў прынцыпе выстаўляюць сваю пагранслужбу, якая ў тым ліку і паліцыя выконвае тую ж функцыю, правяраюць як бы так большасць людзей, якія заязджаюць менавіта з польскай тэрыторыі ў Нямеччыну, якія, ну, з выгляду як бы так падобны на вот якраз прадстаўнікоў гэтых мусульманскіх краін. Глядзіце, Еўразвяз вельмі заклапочаны ў Гішпанію тое, што яна не прыкрывае менавіта кардон Еўразвяза, не тое, што нават сваёй краіны Гішпаніі, а менавіта Еўразвяза. І вот у этому, згадайце, на пачатку году Вэнс, калі праязджаў Еўропу, то ён і гаварыў якраз пра вот эту міну запаволенага дзеяння, якая ўжо закладзена ў Еўропе, разумеючы якраз вот усю эту нелегальную міграцыю, якая скапілася за колькі дзесяткаў гадоў ужо. То бок трэба прызнаць, што Расія, ў прынцыпе, паслядоўная была ў сваіх дзеяннях, і она рабіла, ў прынцыпе, ну, доўга, паслядоўна. І вот зараз, у прынцыпе, пасля правядзення так называемых выбараў у этой России, а можа адбыцца мабілізацыя, і вот тут вот Россия можа пачаць дапускаць гэтыя несіметрычныя пратаколы. Вот у чым сэнс. Ну, як ты думаеш, ці будзе атака Польшы дронамі з баявой часцю па 100 кілаграмаў, балістычнымі ракетамі? Ну, тады ўжо магчымая рэакцыя НАТО, рэакцыя па Беларусі. Вот што нам цікава. Рэакцыя па Беларусі, бо гэтыя пратаколы адпрацоўваліся на ўзроўні сцэнароў, мы пра это ведаем. Знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вот чаму я падымаю такую паніку у сувязі з гэтай ракетай Х-101 у Польшчы. Расейцы ведаюць у Крэмлі. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі амерыканцы, так бы быў такі канцэпт, і у тым ліку еўрапейцы закідывалі для лукашэнкавых спецслужб яго яшчэ паўтары гады таму, што калі, крый Божа, што пачнецца, то будзе нанесены удар па нейкаму вайсковаму аб'екту на тэрыторыі Беларусі. Сергей Бульба у нас знік, на жаль. То бок я Ну, я пакуль азначаю не па Ужо глушаць Сергея Бульбу ворагі з Крамля. Вот так вот. Гук знікае перыядычна, ці што это, ці это палякі там чудзяць і праблемы з інтэрнэтам. Но я тады перайду да другого. Еўрапейцы папярэджвалі пра тое, што яшчэ 1,5 гады таму папярэджвалі, што будзе прэвентыўны удар нанесены менавіта па вайсковым аб'екце на тэрыторыі Беларусі. Ну, это Не дробязь, это пацвілі. Людзі не пацерпяць. Ну, это якраз вот для таго, каб паказаць менавіта, прадэманстраваць менавіта Расіі сваю як бы так рашучасць. А крайнім часам, вот пасля таго, як Лукашенко у тым ліку прыняў актыўны ўдзел, і калі ён там вельмі яму падабалася удзельнічаць у гэтым спектаклі, калі Расія праводзіла навучанне з так званай ядернай зброяй. Это калі ў Беларусь то самае з гэтых іскандераў быццам бы як бы тэхнічныя пускі здзяйсняліся, як свяціўся Лукашенко, наколькі ён быў задаволены. Так вот, пасля гэтага, мы памятаем, было тэлефанаванне Макрона раз, прэзідэнта Францыі. Я нагадаю, што Францыя таксама валодае дастаткова вялікім для Еўропы патэнцыялам ядзернай зброі. І пасля гэтага ў Менск наведаў якраз кіраўнік знешняй выведкі Францыі. У прынцыпе, размова пра тое і была, што калі вот з беларускай тэрыторыі Расія што зрабіла? На маё разуменне, это чыста палітычнае рашэнне, калі на беларускую тэрыторыю літаральна на 5 кіલોметраў завезлі каманда-штабныя машыны комплекса «Арэшнік». То бок пускавых ніхто не бачыў, але ж яно тут і як бы так і не магчыма, і не трэба, таму што пры баявой рабоце в сэнсе этой пускавыя установкі могуць знаходзіцца ад каманды штабных машын на адлегласці до 100 кіલોметраў. То бок дастаткова таго, што на беларускай тэрыторыі былі КШМкі, і вот тут вот Францыя якраз ужыла той самы аргумент, што калі што, то мы адкажам Маскве менавіта по беларускай тэрыторыі. Таму вот, вот тут я, на жаль, як бы так пагаджаюся, што такая небяспека існуе. Ну, але ж я вельмі ўсё ж таки спадзяюся, што мы да гэтага не дойдзем. Ну, я думаю, мы павінны сыходзіць з найгоршых сцэнароў. Ужо ракеты ў Польшу залятаюць, так, крылатыя. Таму тут і ўжо такая знішчальная вайна працяглы час ідзе. Я думаю, што стаўкі павысіліся папросту. То бок ёсць такая небяспека, што проста там удар па нейкім аб'екце вайсковым у Беларусі, што это дробязь, это ўжо несур'ёзна па сённяшніх часах. І калі вырашыць адказваць па Беларусі, то это ўжо будзе нейкі вельмі эфектны удар з вялікімі стратамі. Сергею, другое важное пытанне. Это не адзіная бяда, так, што могуць там Польшу атакаваць і удары па Беларусі. Другое важное пытанне, што ў Расіі плануюць маштабную мабілізацыю. Выйдзе яна, не выйдзе яна, нібыта плануецца да мільёна дадатковых ваякаў. Зеленскі кажа, вот ён мае інфармацыю, ці это дапушчэнні, што будзе пашырэнне вайны. Некаторыя украінскія генералы кажуць, што пашырэнне вайны на Сумшчыну і на Чарнігаўскую вобласць Украіны. Чарнігаўская вобласць мяжуе з Беларуссю. Это азначае, што новыя расійскія кантынгенты маюць увайсці ў Беларусі тады, ці калі будуць вот ужо відавочныя намеры, ужо мадзяр ударыць па 500 цэлях у Беларусі. Ну, это вайна. Ці высокая рызыка, што так можа быць? Ну, глядзіце, вот пасля таго, як мадзяр заявіў пра 500 аб'ектаў, я думаю, што Лукашенко скарыстаў гэты аргумент, калі ездзіў да Пуціна, калі ездзіў да Сі Цзіньпіня. А мы так разумеем, што Лукашенко, скажем так, паехаў да Сі Цзіньпіня менавіта, каб Сі Цзіньпінь заступіўся, каб кітайцы заступіліся перад Пуціным, што не трэба ўцягваць Беларусь у вайну. Тут у Китая свой інтарэс, таму што Беларусь застаецца як горлышко пляшкі, цераз якое ідзе транзіт кітайскага груза на Еўразвяз. А для Китая Еўразвяз это, ну, вельмі такі сур'ёзны на сённяшні дзень, нават больше, чым Злучаныя Штаты, бізнес-партнёр. Таму як бы так Кітай, да, Кітай замовіў слова, Кітай выступіў у тым ліку афіцыйна, што ў падтрымку незалежнасці, суверэнітэту Беларусі. То бок мы разумеем, што Лукашенко скарыстаў гэтыя моманты. А з другога боку, глядзіце, беларуская прапаганда, я шчыра думаў, што это толькі прапаганда скарыстала этот аргумент, запустила такую інфармацыю, што калі мадзяр пачне біць па беларускіх НПЗ, То беларусы як бы так масіравана пачнуць лупіць канцэнтравана па Ровенскай атамнай станцыі. Яна недалёка ад Беларусі, яна ў зоне дасягальнасці і тых жа паланезаў, і ўсяго. Ну і на сённяшні дзень, я так разумею, што не толькі прапагандысты лічаць это як бы сур'ёзным контраргументам, а сярод вайсковых я чую таксама, што яны ў прынцыпе усур'ёз разглядаюць і спадзяюцца менавіта на такі варыянт, што ён якраз астудзіць гарачыя галовы ў краіне, што Украіна не стане біць усё ж таки па беларускай тэрыторыі. Сам Лукашенко гэтым часам больш марыць пра далейшы бізнес, чым пра вайну, пра што сведчыць пра перамовы з тым жа ж Wildberries. Прыязджала уладальніца этого бізнеса, і якраз як бы так яны абгаворвалі размяшчэнне складоў якраз на беларускай тэрыторыі. А адзін са складоў, у прынцыпе, ён ужо запускаецца у тэставым рэжыме на сённяшні дзень без лішняй помпы і каб, ну, у прынцыпе, напэўна, каб не злаваць украінцаў, ён ужо пачынае работу на беларускай тэрыторыі. Сяргею, мне здаецца, вы зараз граеце ў нейкай ступені у Алексея Арестовича ўзору 22 года. Супакойваеце, вот што ў Беларусі вайны не будзе. Ну, калі падыдуць расійскія войскі да межаў Беларусі, Лукашенко што, іх спыніць? Яны кардоны там паставяць? Яны ж як бы хаўруснікі. Яны проста зойдуць на тэрыторыю Беларусі і будуць рабіць тое, што ім патрэбна. Хто будзе слухаць Сі Цзіньпіна? Калі ўжо размова ідзе пра выжыванне Пуціна? Калі ўжо там украінцы могуць рэальна гэтую пуцінскую ўладу дэстабілізаваць, і ім трэба ісці на экстраардынарныя крокі. Калі ім патрэбна будзе атакаваць Польшу ці Балтыю, ну а тут не абыдзешся без Беларусі, калі ўжо праводзяць сур'ёзныя аперацыі, хто будзе слухаць Сі Цзіньпіна там і баяцца там, што па Беларусі удараць? Чхаць ім на это хацелася. Я думаю, што фінальны варыянт такі, што ім усё роўна у Крамлі, што удар па Беларусі нанясуць ці шэраг удараў знішчальных, што калі там зойдуць расійскія войскі ў Беларусь, што там мадзяр пабаяцца за Ровенскую атамную станцыю все, і, значыцца, з гэтай прычыны вот яны зойдуць, расейцы, і зноўку папруць на Чарнігаў, на Кіеў з беларускай тэрыторыі ці будуць рабіць абстрэлы. Я думаю, трэба сыходзіць з сітуацыі, што все можа павярнуцца вельмі трагічна, а Лукашенко працягвае пераходзіць з чырвоныя лініі. Вось аказалася, чытаю допіс у генерала Ягуна ў Фейсбуку пра тое, што, оказывается, ну, інфармацыя яшчэ ў чэрвені праходзіла. Рэальна вайскоўцы ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, лукашэнкаўскія вайскоўцы, ужо ў Курскай вобласці Расеі, значыцца, сапёры, что-то там вот прыбіраюць міны. І мы не ведаем, а можа быць, яны ўвогуле ля лініі фронта там забяспечваюць, каб лепш праходзіла расійская лагістыка. А можа, яны ўвогуле ўжо прымаюць цішком удзел у вайне супраць Украіны, хай на такіх дапаможных функцыях. Што вы ведаеце пра гэта, што это за вайскоўцы, што адбываецца, якія наступствы? Ну, на жаль, ёсць такія трывожныя сігналы, і прычым едуць якраз на размініраванне, а насамрэч пад гэты час ваююць за Россию. При этом это невялікія колькасці, это десяткі чалавек. І нават ёсць пагаворваюць інфармацыя пра тое, што это пачалося з вясны, і што тыя, хто ўжо вярнуўся адтуль з гэта размініравання так звана, іх зараз паставілі інструктарамі, то бок яны ў беларускіх узброеных сілах вельмі цануюцца, потому что, ну, яны набылі баявы досвед. І я так разумею, что вот калі не спыніць это зараз, то в прынцыпе это досвед развед, ну, вот это робіцца по лініі развед батаў, ну, ясно, что кіраўніцтва вышэйшае прымае рашэнне, то этот досвед можа быть маштабаваны і на сілы спецыяльных аперацый, і на ўнутраныя войскі, і на ўсіх, хто ў Беларусі рыхтуецца у прынцыпе да нейкай сілавога сцэнару. Адзінае, што вот тут я бы ўсё ж таки адзначыў, таму што в Украіне было багата інфармацыі про то, чтобы беларусы рыхтуюцца самі зайсці на украінскую тэрыторыю. Беларусы не рыхтуюцца. А беларусы якраз рыхтуюцца. Лукашенко уважліва адсочвае, што адбываецца ў свеце. Ён прымерыў на сябе лёс Мадура, паглядзеў, што з ім так рабіць не стануць, таму што, ну, і дорага, як бы так, дарагая аперацыя, і нафты няма. А вот Іран, ён таксама уважліва адсочвае, ён бачыць, што нават пры ліквідацыі, фізычнай ліквідацыі кіраўніцтва вот такая моцная сістэма, якая выбудаваная, яна оказывается жыццездольная. І таму Лукашенко прыходзіць да высновы, што ягоны рэжым, ягоная сістэма можа быць знесена толькі сур'ёзнай глобальнай наземнай аперацыяй. А вот тут ён разумее, што наземная аперацыя магчыма толькі з украінскага боку. Таму вот усё, што ў Беларусі на сённяшні дзень адбываецца, я б ацаніў, што хутчэй за ўсё это страх перад тым, што украінцы могуць зайсці на беларускую тэрыторыю. Вот у чым прычына, разумееш? А гаварыць пра русакоў, тое, што вот глядзіце, на сённяшні дзень у прынцыпе прысутнасць расійскіх войскаў, яна мінімальная. Это дзве станцыі РЛС, это Вілейка і Івацевічы, это трошку Бараны, ну, Івацевічы, Ганцавічы, тут паміж гэтымі пунктамі, да. Трошку ў Баранавічах супрацьпаветраная абарона, і як бы так анклаў яны самі сабе зрабілі, яны адціснулі ў беларусаў яшчэ ў канцы 21 -го года. Зябраўка — это былы аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння, які Беларусі не быў патрэбны. То вот русакі, заехаўшы на тыя навучанні, быццам бы якія закончыліся заходам з беларускай тэрыторыі, з акупацыйнымі дзеяннямі супраць Украіны, яны адціснулі ў беларусаў якраз этот аэрадром з усёй інфраструктурай, з гарадком жылым, абнесліся калючым дротам, міннымі палямі. І вот что яны там твораць, вот это уже другое пытанне. І калі Украіна падымае пытанне рэтранслятараў, то я б у першую чаргу вот звярнуў бы увагу на эту самую Зябраўку. Відавочна, што ў Расіі ёсць свой нейкі канцэпт, які яна здзяйсняе паслядоўна. Глядзіце, на сённяшні дзень Зябраўка — это 30 кіલોметраў ад Украіны, то бок Украіна нават ствольнай артылерыяй можа яго накрыць. Але ж пры гэтым русакі як бы так працягваюць там нейкае будаўніцтва, то бок на спадарожнікавых здымках пастаянна з'яўляюцца нейкія кучкі грунту, якія вынялі з-пад зямлі, то бок пастаянна ідуць нейкія работы. Значыцца, яны разлічваюць, што ім спатрэбіцца аэрадром авіяцыі дальнего дзеяння. Я асцерагаюся, што это якраз вот для работы будучай по Еўропе. І побач яны адціснулі таксама аэрадром Бокаў. То бок два аэрадромы АДД, яны, якія яны лічаць, яны іх даводзяць да толку, яны іх рамантуюць, то бок у перспектыве яны разумеюць, яны ім для чагосьці спатрэбіцца. На сённяшні дзень это ў прынцыпе ўсе асноўныя сілы русакоў, якія ёсць на беларускай тэрыторыі, яўна это не ударны кулак. Я б звярнуў вашу увагу на тое, што да, з аднога боку, беларусы падрыхтавалі з вымогі русакоў і чыгунку, і рампы, і ўсё. Але ж вот я бы пачынаў хвалявацца якраз тады, калі ў Беларусь пачнецца масавы завоз расходнікаў. То бок калі павязуць набоі, калі павязуць снарады. А вот калі расходнікі масава пачнуць завозіць, вот тады это будзе сведчыць, што русакі нешта задумалі з беларускай тэрыторыі. Пакуль это нічога няма, то я бы у прынцыпе і лішняе як бы так і не хваляваўся. Шаноўныя гледачы, просьба подписываться на наши каналы «Пора». Наберите «Пора толк-шоу» в ТикТоку, трапіце на наш канал. Папулярны канал. І «Радыё Рацыя» у ТикТоку. Калі падпішацеся і на тое, і на тое, адразу ў рай. І, канешне, ў Ютубе. Каналы «Пора», напишите «Пора Беларусь» там, альбо «Пора, пора». Выдасць наш канал. І канал «Радыё Рацыя». Подписывайтесь, кому гэта бяспечна, дапамагайце, спрыяйце. Ну, я чытаю некаторыя каментары. Во, значыцца, госці нагналі пуху, вот такі каментар, што мы тут запалохваем і гэтак далей. Шаноўныя мілыя людзі, я стаю перад вамі жывы толькі з тае прычыны, што я сыходзіў з найгоршых сцэнароў. Мяне б ужо не было. Раю вам в гэты момант, будзе наперадзе пераломны момант. Не будзе гэты хрустальны сосуд такім доўга заставацца. Поверьте мне. Раю вам прыслухацца і не хаханькі-хіханькі, а рыхтавацца да гэтых сцэнароў. І вельмі сур'ёзна да іх ставіцца. Таму што што мы сёння бачым? А мы бачым сітуацыю, што Украіна, у якой вельмі складаная сітуацыя, экзістэнцыйная пагроза над Украінай. Яны пачалі вельмі прагматычна дзейнічаць. Так? Яны рэальна ведуць пуцінскую ўладу да дэстабілізацыі. Нават гэтыя удары па Wildberries могуць навернуць, грохнуць всю банкаўскую сістэму Расіі. Эфект на Беларусь вокамгненны, праз дні. Просто обвал, просто пожар. Вось што будзе. Таму, шаноўныя гледачы, слухайце і набірайцеся мудрасці. І не трапляйце ў палон ілюзій, што вот сонейка свеціць, все хорошо. Я хачу працягнуць, Сергей. Значыцца, мы пазней адкажам на пытанне гледачоў. Больш за тыдзень таму Лукашенко зрабіў прызначэнні ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Это вельмі можа нешта азначаць, можа не азначаць. Рыхтуюцца яны зараз атакаваць Украіну ў безвыходнай сітуацыі, а Пуцін все паставіў пытанне рубам? Не рыхтуецца? Вот скажы, калі ласка, генерал-майор Александр Масолаў прызначаны на пост намесніка міністра абароны па тылу і генерал-майор Дмітрый Бітны узначаліў галоўнае ўпраўленне баявой падрыхтоўкі. Вот я зараз хачу паказаць фотаздымкі гэтых генералаў. Можа быць, сярод іх ёсць героі нейкія, хорошыя людзі. Вот, значыцца, Дмітрый Бітны, бачыце? Ну, такі лысы мужик, на Церцеля чымсьці падобны па прычосцы. Можа быць, это вот таемны беларускі нацыяналіст, патрыёт, у хорошым сэнсе слова. А вот, значыцца, Александр Масолов, некае прозвішча не наше. Хто это такія, што азначаюць гэтае прызначэнне? Евген, па-перш за ўсё, прызначэнне па тылавіках — это па выніках праверкі. То бок вот тую праверку, якую абвяшчаў, заўважце, не сам Лукашенко, не Хрэнін, а Вальфович. То бок Лукашенко ўжо колькі месяцаў прывучае да таго, што як бы сакратар радбеза, саўбеза нашага можа непасрэдна выходзіць на кіраўнікоў вялікіх злучэнняў, выдаваць ім каманды. Агулам я бы вот гэты аспект у большай ступені адзначыў, чым прызначэнне, но вот тых генералаў акрэсленых. Бітны, глядзіце, я вот наколькі са служыўцамі здолеў пагаварыць, гавораць, што ён кар'ерыст. У прынцыпе, ніякі, нічого там, беларускіх сентыментаў ніякіх няма. Хутчэй за ўсё, вельмі любіць ён падчас сумесных навучанняў з русакамі хадзіць пеўнем перад імі, хваліцца, які ён больше рускі, чым яны, блин. Ну. То бок, ну, это традыцыйна як бы на сённяшні дзень, таму што трэба разумець, што у нас ВКР, военная контрразведка, яна традыцыйна у Беларусі належыць ад моманту уцаравання Лукашэнкі у прынцыпе Расіі. І у нас дапускаюцца усялякія, скажем так, палітычныя погляды, усялякія, але ж у межах вот ад савецкага чалавека до рускамірскага. На жаль, беларусы, нармальныя беларусы, беларусацэнтрычныя — это не тыя людзі, якія застаюцца ў войсках. Але ж тут ёсць цікавы момант, глядзіце, таму што, ну, вот, напрыклад, камандзір заходняга аператыўнае это камандавання цягне на месца Бітнога якраз палкоўніка Шыліна. А палкоўнік Шылін, ну, яны калісьці разам служылі, былі падначаленымі. Ён зараз вучыцца ў Маскве ў акадэміі генштаба. І прычым вучыцца яму яшчэ засталося паўгады. Паўгады, то бок, ну, не можа паўгады, як бы так, но ведомство быць без кіраўніка. Ну, але ж тым не менш, вот камандзір это заходняга аператыўнага накірунку кіравання, да, ён менавіта ўсё ж таки просіць Хрэніна нейкім чынам вырашыць пытанне ці перавесці этого Шыліна на завочнае, ці што. Я агулам, вот, пачытаўшы, паглядзеўшы на эту сітуацыю, задаўся пытаннем: у нас у прынцыпе ёсць створаная кафедра генштаба пры Беларускай акадэміі міністэрства обороны, да. Но мы разумеем, что узначальваюць у прынцыпе палкоўнікі, вядуць палкоўнікі. Я запытаўся, я кажу: «Слухайте, ну а там як бы так людзі з большим маштабам, там, напрыклад, генералы нейкія». Ну, мне як прыклад, а як бы так важнасці беларускай вот кафедры акадэміі генштаба прывялі прыклад: ну вот генерал Муравейка прыязджае к часам, лекцыі праводзіць. Я кажу: «Чакайце, генерал Муравейка — это якраз сведчанне дэградацыі, а не сведчанне якраз уздыма як бы так прафесійнага ўзроўню беларускіх будучых гэтых акадэмікаў», да. На жаль, перавяліся ў Беларусі такія вот людзі, як генерал-палкоўнік Шпак, калі памятаем, у свой час, калі арганізоўвалася беларускае міністэрства обороны, ён быў гатовы тады пераехаць у Беларусь, але ж, на жаль, ну, тады вот нешта не ўзгаднілі, нешта не зразумелі. Тая ж апазіцыя, якая была ў Верховным Савеце, тады выказалася супраць яго. Ну, то І бок стаў мега пракрамлёўскім гадам. Да. Але ж заўважце, вот я узгадаю две персоны Шпака і, напрыклад, таго ж Маргелова, Васіля Маргелова. Калісьці нават ВДВ расшыфроўвалі жартам «войска дяди Васи», то бок это беларус, это нармальны беларус, які заканчиваў як бы так беларускамоўную школу. Так вот, у этом и есть сутнасць Москвы, вот этой вот империи, что яна усіх таленавітых людзей з Беларусі, с Украины, не сэнс, выцягвала да сябе і як бы так перапрашывала на свае мозги. Я да чаго, что я вельмі асцерагаюся, что вот такія, як палкоўнік Шылін, закончыўшы акадэмію генштаба ў России, яны прыедуць перапрашытымі. Вот у чым бяда. Я маю цудоўны прыклад: вот мой однокурсник пасля развалу Советского Союза с Туркмении поехал в Москву вучыцца, свядомы хлопец, які по-беларуску, мы разам гаварылі, разам як бы так, ну, багата чо тварылі. І тут ён прыязджае з Москвы пасля этой акадэміі, даруйце, Кремль торчит не толькі з галавы, але ж і з задніцы, блин. І у прынцыпе вот ён до конца свайго жыцця, ён так і не змог выкінуць вот эту крамлёўскія, это ўсе кадыроўкі. Я чаму асцерагаюся, что вот такія, як палкоўнік Шылін, вяртаючыся назад з Москвы, то это як бы так, это нават не агенты ўплыву, а вот чистая, скажем так, рука Москвы. Але, Сергею, не трэба так ужо на людзей накатываць, таму што іх рэальна перапрашываюць. Вот што ты казаў, адкуль што тырчыць? Вот праз это месца іх перапрашываюць. Яны вяртаюцца чамусьці, ну, у тым ліку, ну, былі такія звычайныя сярэднестатыстычныя людзі, сталі ЛГБТ людзьмі, на здзіўленне. Вот это любители русского мира, Вадим Гігін, Азаронак, чаму вы думаеце, ні жонкі, ні дзяцей у Азаронка няма. Потым, ну, генпракурор Швед, ну, таго не перапрашывалі і без гэтага. І вельмі многія, ёсць огромны спіс. Некаторыя бел-чырвона-белым сцягам махалі, Алексей Дзермант. Все вот з гэтай кампаніі. Яны там у Маскве падпісваюць нейкі пакт з сатаной і становяцца збачэнцамі. Это факт, сябры. Прабачце, это не канспіралогія. А то мяне тут спрабавалі абвінавачваць. Ведаеце, я некаторых жартаўнікоў у Ютубе, хто там ха-ха-хі-хі пісалі каментары, падкалоць мяне, выдаляю паціху. Мы высока мецім, не трэба з нас пацяшацца. Міла жартаваць можна, але не больш за тое. Сергею, украінцы дадуць у косці Пуціну? Сітуацыя ці там парытэт на вайне, нічога асаблівага. Гэтыя удары па Вайлдберзу, праблемы з бензінам, Трамп падключаецца. Вот я чакаю, для нас шанс, просто калі все будзе як сёння працягвацца, не стане Беларусі, конец нам. Русіфікацыя, знішчэнне ўсяго, не будзе Беларусі. Я вельмі спадзяюся, што украінцы дадуць у косці Пуціну. Будзе так ці не? Ці варта на гэта разлічваць? Што нават не паспеюць кантынгенты ў Беларусь уводзіць, даць Пуціну там ядзернымі зброямі біць, дэстабілізуюць ці не? Ну, глядзі, на жаль, на сённяшні дзень у прынцыпе можна гаварыць пра пазіцыйную вайну, і пакуль што нават вот этими глыбокімі ударамі у прынцыпе Украіна просто стрымлівае. Не больш таго, яна не можа пакуль перайсці ў наступ. Украінцы малацы ў тым плане, што яны абралі зараз абсалютна слушную стратэгію, это перанос вайны на тэрыторыю Расіі. То бок, разумееш, на место вот этого русского патрыёта, як бы так, седзячы ў мягкай фатэлі, клацаючы пульцікам ад тэлевізора, пераключаючы праграмы, попіваючы піўко, як бы так ласа разважаць: ага, Крым наш, там это наше. А ты паспрабуй это зрабіць, калі вот у тебе там шыбы павыбіваныя этим дронам, калі электрычнасці няма, калі это паліва няма, ды калі яшчэ это з Вайлдберрис ты нічога не закажаш, доставку ніякую. То бок я так разумею, что вот это якраз на глыбінны народ уздзейнічае больш сур'ёзна нават, як самі русакі жартавалі, что неожиданно в борьбу между телевизором и холодильником вклинилась бензоправка. Ну а тут еще можно добавить яшчэ і, як бы, это самая доставка, да. Глядзіце, з часоў, як бы так, я не ведаю, Наполеона, напэўна, лічылася якраз вялікая тэрыторыя Расіі якраз гарантыяй таго, што яе немагчыма заваяваць. Але ж Украіна вот со сваімі далекабойнымі дронамі, я спадзяюся, што ў бліжэйшы час з'явіцца таксама балістыка, а ў прынцыпе мяняе правілы гульні. То бок на сённяшні дзень эта вялізная тэрыторыя для Расіі робіцца праклёнам, а не а не здабыткам, потому что пойди ты упільнуй такую огромную тэрыторыю, не дапасешься этой супрацьпаветранай абароны і ўсяго астатняга. Ну. А глыбінны народ, як бы незадаволенасць ягоная ўсё роўна будзе расці, тому что это добра, паўтаруся, у мягкой фатэлі там седзячы, калі ў цябе цёпла, ўсё класна, расказваеш, что Крым наш, ура, ура. І зусім не так, калі яны ж ужо бачаць, колькі гіне. То бок у Расіі нездарма ж яны абмяжоўваюць, выключаюць той же ж тэлеграмы, абмяжоўваюць той же ж інтэрнэт, і менавіта ўсё напярэдадні як бы вялікай этой мабілізацыі. Таму што яны разумеюць, што русакі ўжо не дужа самі хочуць ісці гінуць за шызу Пуціна. Вот у чым пытанне. Я ўсё ж таки асцерагаюся, што будзе нейкі сур'ёзная, скажем так, зараз, магчыма, другая серыя можа і закончыцца ў наступным годзе, напрыклад, але ж будзе трэцяя серыя. І я разумею, што ўсё ж таки Еўропа ўжо пераключылася на рэйкі падрыхтоўкі. Ну, напрыклад, немцы тыя ж пагаворваюць, што яны ўжо пачалі распрацоўваць планы трэцяй сусветнай. То бок калі немцы пачалі, то это гаворыць, што цераз колькі гадоў яны будуць гатовы, Еўропа будзе гатова. Ну і ўсё ж таки Штаты правучылі Еўропу, Штаты, но практычна 20 гадоў самі неслі это самое ў сваіх руках парасон бяспекі, як бы угаворваючы Еўропу, что давайте скидываться на оборону. Але ж, ну, Еўропа як бы не хотела, тому что, ну, у нас ёсць, маўляў, іншыя артыкулы выдаткаў, навошта. А тут як бы так Америка жорстка поставила на место, і Еўропа, я гляжу, як бы так сур'ёз занялася павелічэннем сваіх военных бюджэтаў. Паглядзіце на тую ж Польшчу, паглядзіце на тую ж Нямеччыну. Я уже не кажу про маленькія як бы так суседзі наша Літува, як бы так нават яны як бы стараюцца як мага як бы так больш выдзеліць на оборонное ведомство. Так что я так разумею, что Россия дастане ўсё ж таки ўсіх, і вот эта міжнародная коаліцыя будзе ўсё ж таки змушана ісці дабіваць іх у іхняе логава. Чаму я кажу, что в прынцыпе самое важное, что при вызвольным этом походе на Москву, что это ўсё ж таки поход, ён будзе цераз Менск. Тут ніяк уже не открутишься. Я спадзяюся, Лукашенко не зможа ўжо нікому продать ніякую сваю эту, что типа поверьте крайний раз, а то вот будут стоять расійскія войскі ў Гродно і ў Брэсце. Так а что, яны і так, Лукашенко зарабіў вялізныя памылкі, разумееце? Вот подпісаўшы эту ядерную зброю, это ж троянскі конь. То бок ёсць яна ці няма, але ж паколькі договор подпісаны, то зараз Россия пры любым транзіце ўлады, які не будзе ёй падабацца, яна можа уводзіць свае войскі, патлумачыўшы тым, что, ну, мы ж чисто вот заходзім для того, каб гарантаваць, что ядерная зброя не потрапіць у руки нехороших людзей. Ну. Сергею, ну, я хочу вклиниться, пакуль там праблемы з гукам здарыліся. Што калі всё там замарозіцца вайна і гэтак далей, всё это зноў сыдзе з рук, умыюць ружкі расіяне, они дэстабілізуюцца, не развалятся. Ты паглядзі, каэфіцыент нараджальнасці у Беларусі як ва Ўкраіне, якая ваюе, адзін. Катастрафічны. Беларускае всё знішчаецца, этнацыд. Просто не становіцца на вачах краіны, як Беларусь. Адбываецца анексія. І тут ужо некалькі гадоў хопіць, каб Крэмль сажраў Беларусь. А абараняць ніхто не збіраецца. І вот пытанне ад гледачоў. Я буду паціху пераходзіць да пытанняў ад гледачоў. Дарэчы, сябры, подписывайтеся на нашыя каналы у Тиктоку, у Ютьюбе, на каналы Радыё Рацыя. Напишите там «Радио Рация Беларуси», «Радио Рация» по-нашему. Пора-пора напишите у Ютубе там ці ў Тиктоку. Атрымаеце вот каналы, подписывайтеся. На медыі, незалежныя медыі, якія не дзёргаюць за нітачкі. Дык вось, пра анексію Беларусі. Ты не думаеш, што она здарыцца? Што людзі не просто так цікавяцца? За беларускую мову цябе могуць пасадзіць. Всё, этнацыд. Нам патрэбны сёння змены, праз месяцы. Праз 2 гады будзе позна, не стане такого праекта, як Беларусь. Что ты думаешь про это? Глядзі, на жаль, у псіхалогіі беларускіх афіцэраў мала што мяняецца. То бок вот эта адмоўная селекцыя, якая вядзецца у тым ліку і ваеннай контрразведкай, калі ўсё больш-менш разумнае, здольнае да прыняцця самастойнага рашэння, яно выдаляецца паслядоўна. Застаюцца людзі, якія як бы так, ну, чыста як чалавек функцыя, выконваюць задачу, ўсё. Я крайні раз смог заязджаць у Беларусь вот у жніўні месяцы, мы звычайна збіраліся 14 годзе, 2014, якраз пасля акупацыі Крыма, а у нас быў збор, мы з'язджаліся, 25 гадоў, як мы атрымалі лейтенанту. І я сваім тады аднакурснікам сказаў, я кажу: «Хлопцы, вы разумееце, что вот зараз вот Украіну абскубуць, а потым нас сажруць?» На што мне абсолютно шчыра, як бы, хлопцы, паціснуўшы плячыма, кажа: «Ай, Серега, не дуры галаву, блядь, там наверху порешают». І вот тое ж самае я зараз чую ад беларускіх афіцэраў, палкоўнікаў і вышэй, да, про тое, что не, ну это ж вот хай Лукашенко ўжо там вырашае, каб нас не паглынулі, ну а мы ж, калі што, мы ўжо. Прычым ва ўсіх логіка такая, что ну да, мы разумеем, что калі як бы так нас далучаць да России, то нас отправят куды-небудзь на Камчатку с Чукоткой служыць. Ну але ж, ну, як-небудзь вот ўжо калі ўзнікне сітуацыя, тады ўжо і думаць будзем, як вырашаць. То бок вот таких вот герояў, якія маглі б, здольныя, да, вот сур'ёзна вот узять на сябе ініцыятыву, я па сутнасці не бачу. Частка сілавікоў мяне спрабуе як бы пераконваць у тым, что, маўляў, Лукашенко не толькі асцерагаецца, что Украіна як бы так зойдзе і як бы так, ну, а для Украины, я нагадаю, Беларусь — это абсолютно законная военная мишень, потому что як бы так, ну, войски пропустили, ракеты ляцелі, то бок это цалкам дастаткова для того, каб Украина разглядала Беларусь як ТВД. Ну але ж пры гэтым як бы сілавікі гавораць, что Лукашенко боится акупацыі з боку России. Ну але ж пры гэтым, по-моему, вот усё робіцца. І калі яны мне гавораць, напрыклад, калі будзе загад, то вот мы супраць России, я кажу: «Хто, по пальцах пералічыць? Вы ж пойдзеце ўсе здавацца, блин». Ну я не бачу, хто ў Беларусі як бы так здольны. Вот адзінае, калі, разумееш, калі ў России пачнуцца смутныя часы, там які-небудзь зноў Стенька Разін там у іх паднімецца, ці яны там падзеляцца на якіх-нибудь там чырвоных з белымі і пачнуць ганяць друг дружку, вот тады як бы так беларускія сілавікі, да, магчыма, Лукашенко дасць каманду перакрыць мяжу, каб спыніць гэты поток бежанцаў. Вот это адзінае, по-моему, на што яны здольныя як бы ў плане захавання Беларусі, не больш таго. Ўсё астатняе ідэалагічна, практычна, ну, это вот протокол выжывання, і ўсё, разумееш? То бок это не 300 спартанцаў, якія я не бачу пакуль вот таких вот, хто бок реально мог вот з боку лукашэнкаўскай Беларусі стаць і бараніць Беларусь. Дазволь, Сергей, мой прогноз. Да. Ну, каб зараз сябе гэтыя 300 спартанцаў показалі, то это былі бы іх адразу ў навінкі, ў психбальніцу можна было Відавочна, весці. Так. Это першы момант. Другое, вот это вот карьеристы, битны, шмитны, все вот эти офицеры, вот они могут, они не могут. Что там могут? Змаглі ж адмазацца, не ўваходзіць ва Украіну, вот на Кіеў у 2022 годзе. Штосьці маглі, штосьці змог это генерал Гулевіч, кіраўнік генштаба, каб не ўлезці ў катастрофу. Таму я думаю, што і людзі там тэарэтычна могуць быць, сітуацыя не склалася, на жаль. Ну, большасць мы разумеем, сядзяць з языком у срацы, пляваць мне на іх хацелася. Всё будзе новае, всю сістэму трэба зносіць пад корань, ніякіх кампрамісаў з гэтымі сатаністамі быць не павінна. А нармальныя людзі, якія не рабілі злачынстваў, стануць часткай новай сістэмы. Вот хто для нас хаўруснік? Не амерыканцы, не кітайцы, Украіна. Украіна — адзіная дзяржава, якая не стане нас зжараць, гісторыя показала. Нават падзеі пачатку 20 стагоддзя, калі ўсталёўвалі Украінскую Народную Рэспубліку і разглядалі там палову Беларусі як Украіну. Чым это скончылася? Яны далі крэдыт Беларускай Народнай Рэспубліцы і дамовіліся пра ўсё. Вот які быў гістарычны момант. Калі ляцелі ракеты з Беларусі, ну ясна, расійскія ракеты, яны не білі па Беларусі, толькі па этой зябраўцы. Украінцы, генетычны код такі, такое ўжо моцнае войска. Трэба было паставіць на карашкі гэтага Лукашэнку. Не, все адно іх хвалюе, ім не хочацца, каб у Беларусі была лінія фронта. Яны не хочуць, шчыра, вот вайскоўцы украінскія. Людзі, якія удзельнічалі ў баях, гаварылі мне неаднойчы: «Мы не хочам, каб так было, не дай бог». Вот з такой цеплынёй ставяцца да Беларусі. І мы павінныя быць адно стратэгічнае цэлае у геапалітычным вымярэнні. І тады вот это вось хаўрус гарызантальны, вертыкальны, любы. Вот это можа быць стаць на фоне там пэўных дэстабілізацый у Еўропе мігрантамі і гэтак далей новай. Геапалітычны цэнтр у свеце, які стане адным з самых моцных. Вот такая перад намі перспектыва. Я спадзяюся, Господь створыць умовы, каб все змянілася і все мы здзівіліся, і я, і вы, Сергей. Мы яшчэ спытаемся, я зачытаю там пэўныя пытанні ад гледачоў, але Можна невялікую ремарочку? Я з 13-го году я бегаў з канцэптам Беларуска-украінскага саюза, і я, у прынцыпе, тады багата я перабраўся в Украіну, каб прасоўваць, у прынцыпе, гэты праект. Но, на жаль, тады Украіна была ўпэўненая, што мы ідзе ў еўразвяз, то бок не муці тут это вот, не замінай, не становіся на дарозе. Я кажу: «Слухайце, у еўразвязе вы так же ж не патрэбны, як і мы, то бок нам трэба свой хаўрус ствараць у першую чаргу». І вот тут вот мы ўсё ж таки, хочам мы, не хочам, мы выходзім на тое, что Балта-Чарнаморскі саюз ці міжмор'е новае. Все ж таки я лічу, что мы стратэгічна, у нас і няма іншых варыянтаў для того, каб супрацьстаяць. Ну, конечно, до того моманту, пакуль Россия не посыпется канчаткова, тому что я лічу, сённяшнюю Россию ничто не звязвае. Вот что аб'ядноўвае Крывіча у Смаленску з якім-небудзь чачэнцам у Грозным ці татарынам в Уфе, а? По-моему, ничего. Ці ў Казани, да, перапрашаю, да. Не да імперыя. Ну да, пашпарт расійскі і як бы так расійскі рубль, а закончыцца расійскі рубль, і ўсё. Пры Савецкім Саюзе хаця б была камуністычная ідэалогія, якая аб'ядноўвала, а на сённяшні дзень яе няма. Ну. Вот эта идея, это русское свету, ну, слухайте, ну, это ж настолько натянутая, что называется, сова на глобус, что, ну, просто яна ж само паравецца хутка. І можна я дадам пра расейцаў, хороших русских, плохих і гэтак далей? Нядаўна мне трапілася відэа. Ёсць такі украінскі журналіст Дмитро Гордон. Некаторыя лічаць добрым аналітыкам, некаторыя фантазёрам, які пірамідкі прадаваў. Папулярная асоба у русскім міры, таму што рускамоўныя ў яго эфіры. Я пабачыў, но тым не менш ён кіянін, ён на баку Украіны, это Гардон. І была размова з расійскім журналістам Кашыным, нейкі там штрых, папулярны журналіст. І гэты Кашын: «Ха, а, Дмитрий, а что вы думаете? Ха-ха-ха, Крым вернется в Украину? Ха-ха». Вот это рожа имперская, як из себе хорошего русского строить. Сидит и с Гордона потешается, что все там, кто вы такие, мы русские, с нами Бог, мы там великие, на вот это хорошие русские, а ты дурачок, нічога у вас не атрымаецца. Не, милые мои дорогие, вы не на тых напали. Папярэджваў Джахар Дудаев: сунецеся в Украину, паламаеце зубы. Таму што вот цікавыя словы сказаў мадзяр Роберт Броудзі, што там, маючы на ўвазе, я так разумею, Другую сусветную вайну, не вельмі мадзяр там ва ўсім спектры гісторыі абазнаны, всякое бывало ў гісторыі Украіны, но ну, Украіна была і украінцы, ну, вельмі важнай складавой перамогі Савецкага Саюза, ну, назовем так, у Вялікай Айчыннай вайне. У сённяшняй вайне Крэмль ваюе супраць украінцаў, якія, будучы ў колькасці шматразова меншай, надзіраюць ім задніцу, так можна сказаць. Тэрыторыі ў дзесяткі разоў адрозніваюцца. Украінцы іх паставяць у непрыгожую позу. Вот чым это скончыцца. І будзе дэстабілізацыя ў Расіі. Паслухайце, пачуйце мае словы. Я чакаў гэтага яшчэ ў 24 годзе, не выйшла, много агентуры ва Ўкраіне, памылкі там, не думаў, што Захад такі крывадушны, што яны сёння некаторыя гатовыя на Захадзе ўкраіну разарваць і гатовыя прадацца на паслязаўтра. Але скончыцца дэстабілізацыяй момантам, якога не было апошнія 500 год. Таму вы таксама, шаноўныя украінцы, вот нас глядзяць у тиктоку, бачу, што вельмі шмат каментароў ад украінцаў. Вы зразумееце, што мы жылі ў таталітарнай дзяржаве. Украінцы свабодныя, яны анархісты. Нас, на жаль, маскалі взяли пад пяту. Занадта важны быў для іх гэты беларускі плацдарм. Не змаглі мы своечасова пазбавіцца ад гэтых путаў, і шансаў такіх не было. Як падчас Другой сусветнай не маглі аўстрыйцы. Францыя, якая дзяржава, з якім патэнцыялам, гэтых акупіравалі на раз-два. Ну, так здарылася з Беларуссю. Но это вот ганебны этап нашай гісторыі. Все зменіцца на вялікія перспектывы для Беларусі і для Украіны. Вось у што я шчыра веру і што дае мне змогу жыць далей за межамі маёй бацькаўшчыны, ледзьве захаваўшы жыццё. Сяргею, дарэчы, пра Украіну. Значыцца, Офіс генпракурора Украіны атрымаў зварот ад адміністрацыі прэзідэнта пра магчымую крымінальную справу супраць Лукашэнкі. От прайшла такая інфармацыя. І офіс генпракурора вызначыць, заводзіць справу супраць Лукашэнкі, не заводзіць, а можа быць, завядуць, Лукашэнка нават да Гаагі не даедзе і што-небудзь яму прысудзяць, растапіць яго, раздзяліць на часткі і растапіць у салянай кіслаце. Жартую. Украінцы — это вельмі гуманныя людзі. Ну, что это азначае все? Ну, што азначае? То, што беларусы шукаюць, як бы так, шляхі вырашэння сваёй бяды. То бок, ну, мы рэальна разумеем, што на сённяшні дзень мы без дапамогі, у прынцыпе, той же ж Украіны, мы не здольныя самі вызваліцца. Украіны, Еўропы, да. Таму першую чаргу Украіны, конечно. Першую чаргу, да, я спадзяюся, у першую чаргу, конечно, Украіны, да. Ну, мы ўжо з табой акрэслівалі, што сапраўды у нас багата, мы разам у адной дзяржаве пражылі багата гадоў, напэўна, ну, можа быць, толькі з Літувай болей, да? А так, напэўна, на другім месцы, напэўна, Украіна для нас. Таму што мы разам былі, па сутнасці, ну, тая ж Кіеўская Русь, потым тое ж наша Вялікае Княства Літоўскае, да, а потым Рэч Паспалітая, да, якая закончылася як бы так неудала, таму што ну вот ты ведаеш, асэнсоўваючы Рэч Паспалітую, вот мне падаецца, якраз мы, беларусы, літвіны, якраз і выступалі вот тым вот дэмпферам паміж украінцамі і полякамі. То бок на сённяшні дзень мы ж бачым, як адбываецца, скажем так, маскоўская агентура нацкоўвае Польшчу супраць Украіны. Ну, але ж пры ўсім пры тым я вельмі спадзяюся, што палітыкі пагуляюцца і пагуляюцца, але ж ёсць і сярод украінцаў дастаткова разумных, стратэгічна разумных, і сярод палякаў, то я спадзяюся, што ўсё ж таки, што не удастся Москве як бы так здзейсніць свае гэтыя планы по расколу. Ну, але ж перспектыва, конечно, звязана з Украінай. Тое, что падаюць у суд, это як бы так, это добра, это, скажем так, такі сур'ёзны гак для Лукашэнкі будзе, каб ён не адчуваў сябе тут, што ён тут трымае ўсіх за одно место, да. І самое галоўнае тут, разумееш, тут нават не то, что ён ідзе ўжо до свайго завяршэння. То бок это незваротна, тое, што колькі яму там Бог адмерыў, яно як бы, ну, яно ідзе до завяршэння, ўсё. Але ж у яго застаецца дзеці, сям'я. І вот калі вот этот суд прызнае Лукашенко, то это, у прынцыпе, то сямейка можа паўтарыць лёс сям'і Каддафі, напрыклад. То бок калі яны спадзяюцца, што яны з'едуць у свае это Арабскія Эміраты, як у Мінску жартуюць, это южная резиденция наша, да. Что вот калі сямейка, калі Виктор, калі Миколай, Дмитрий, калі яны спадзяюцца, што яны пераедуць туды і будуць добра як бы так жыць на этой грошы, накрадзеныя ў беларусах, да, то вот пры такім раскладзе, калі ўсё ж таки будзе суд над старэйшым, то я думаю, што ўсю сям'ю спасцігне не вельмі як бы такая вясёлая доля, якую яны яўна не мараць для сябе. Я прапаноўваю перайсці да пытанняў ад гледачоў. Шаноўныя сябры, я прафесійны журналіст. Но ў стрымах я дазваляю сабе часам пэўную вольніцу, часы такія. Я прашу паставіцца да гэтага з разуменнем. Просьба падпісацца на каналы «Пара» і «Радыё Рацыя» ў Тыктоку. Просьба падпісацца ў Ютубе, каму гэта бяспечна. Чамусьці рэжым у Беларусі нам просто обрубили все магчымасці і ў Беларусі, і за мяжой, і всякие заходнія фонды нас лічаць. Вот проект «Парашу», вот ворагі для іх чамусьці мы. А мы ж самыя дэмакратычныя, самыя патрыятычна настроеныя да Европы людзі. Но мы не гатовыя мірыцца з лізаблюдствам і крывадушніцтвам і назіраць, як просто і Беларусь, і Украіну на нашых вачах давалі просто сожраць. Калі б не казакі, нас всіх ужо бы не было. Так, пытанні. Ну, тут хутчэй рэакцыя, што Францыю не паглынулі. Там жа ж не забывайцеся, што ўжо вайна ва Ўкраіне цягнецца, як ужо амаль скора будзе як другая сусветная па працягласці. А ў Беларусі ўжо нават прапагандысты абяцаюць знішчаць усё нацыянальнае. Прытым, як я ўжо сёння ў эфіры сказаў, прапагандысты чамусьці, я этого не разумею, з ЛГБТ супольнасці. Гігін, это стопроцентный факт. Азаронак, ни детей, ни семьи, 30 год. Ну і куча там. Ну вот это вот, дарэчы, Ігар Тур, ён не. Таму яму Лукашенко і дом даў. А Азаронка вот с этой прычыны не вельмі хоча яго прасоўваць па кар'ернай лесвіцы. І там і в силовиках генпрокурор Швед, генерал Воронин. Я думаю, что и вот эти некоторые вот бравые офицеры, яны іх перапрашылі ў Москве праз вот тое самае месца, і яны сталі ЛГБТ людзьмі. Ну, такія вот чамусьці такія вось, не ведаю, так дзейнічаюць у Расіі. І сам Путін любіць мальчыкаў, і Жырыноўскі быў ЛГБТ чалавекам. Чамусьці вот там Садом і Гамора, чамусьці там вот яны нетрадыцыйнай арыентацыі. Чаму, Сергей? Ну, бог, ты мне задаешь такое пытанне. Калі это. Ну, ты ж гаварыў пра перапрашыўку. Як перапрашываюць, я ўжо апісаў. Чаму яны Я вот гаварыў у першую чаргу пра перапрашыўку по мозгах, по зместу головы, я про это. Не, там яшчэ і другое перапрашываюць. Ну, а перапрашываюць, слухай, вон колькі скандалаў было у РПЦ, Русская православная царква. Мой сябар вельмі блізкі калісьці, ну, ён высокі міліцэйскі чыноўнік беларускі, то ён расказваў, як это Филаретом, да, Филарет у нас быў мінулы, это митрополит, да? То вот люди с МВД цудоўна ведаюць, што у Филарета збіраўся кружок цэлы вот таких вот, да, актыўных, пасіўных, як яны там уже мяняліся, не мяняліся, это ўжо іхнія праблемы, но але ж я так разумею, это традыцыя, і паколькі так РПЦ на сённяшні дзень это адзін са столпоў, скажем так, расійскай дзяржаўнасці, то я не здзіўляюся, што як бы так это самая з'ява як бы так пролазіць ва ўсе сферы жыцця. Ну так. Пры тым, што калі людзі, ЛГБТ людзі адкрытыя, все, няма ніякіх пытанняў, ніякіх праблем. Вот увогуле ў асяроддзі журналістаў да няма пытанняў ніякіх. Якая розніца прафесійнай якасці чалавека лезці ў прыватнае жыццё? Но калі ты прапагандыст, калі ты там пра традыцыйныя каштоўнасці, ты такой рускамірец, а потым аказваецца, што ты просто там ЛГБТ рэкардсмен, хаваючы гэта, вот это я асуджаю. І вот гэтыя людзі сёння займаюцца паляваннем. Я не Сергей до нас с ТикТока. Пишут, что украинский народ не хотел войны. Да все ясно, само собой. Так і беларускі народ войны не хоча. Прычым кансенсус ні военные не хочуць, ні цывільныя не хочуць. Канешне. У людзей мурашкі ад маёй прамовы. Чамусьці мы апынаемся, Сергей, блізкімі от звычайным украінцам, прытым заходнім, усходнім, з Харкава, з Львова там і гэтак далей. Блізкімі, і я сябе адчуваю, я б жыў там. Я б жыў там. Я ж ім посведку меў там і гэтак далей, але ну не атрымалася, сям'я ж, дзеці, не атрымалася, гатовы былі падчас вайны пераязджаць. З-за правалочак бюракратычных, там з дакументамі і гэтак далей, легалізацыямі, на жаль, не атрымалася перабрацца. Ну вось, некаторыя каментары скрытыя, тут нам падліцы нейкія пісалі таксама. Ну, пишут, что Лукашенко нічога не вырашае, відаць, не вырашае. Так, что у нас там? Стрым ідзе, будзе ісці стрым. Вот, карыстальніца Аліна Волошына, прозвішча як у мяне. Бачыце, мы вельмі-вельмі падобныя. Часам тыя ж імёны і тыя Прозвішча «Не нацягвай саву на глобус». Ну, сябры, пабачыце, як я нацягваю саву на глобус. Калі я яе не нацягваю, калі все будзе вот так працягвацца, нам гайка. Нам гайка. Я вам кажу. Нас вітаюць розныя гарады, Днепр. Да. Лукашенка один фіг ретранслятори не вимикає. На що він розраховує? Сергій, от, дарэчы, цікавае пытанне. З ретранслятарамі яўна, ну, былі гэтыя удары па заходняй Украіне. Вось, дзень таму, суткі таму. Працуюць гэтыя рэтрансляторы? Да, ну, чаго яны хочуць? Евген, Гэта па-перш за правакацыя? ўсё, што ўяўляе сябе рэтранслятор? Як мы жартам гаворым, што самы першы маскоўскі рэтранслятор — это у нас Лукашенко, а ўсё астатняе — это тэхнічныя дэвайсы, да. Так вот, што ўяўляюць сябе гэтыя тэхнічныя дэвайсы? Калі як бы так, ну вот по логіцы заходзіш, то это накіраваная антэна с рэсіверам, ну і у прынцыпе, по ідэі, яна мусіць давешвацца да вот антэн аператараў сотавай сувязі. Я нагадаю, что у нас якраз вот бліжэй да Украіны у нас пануе в асноўным МТС. А МТС, беларускі МТС, ну, зразумела по назве, что это не вельмі беларускі МТС, что мінімум 49% акцый — это русакі. Да, то бок русакі самі могуць нешта давешваць. А беларусы, вот колькі мы не прасілі, як бы так, наших сяброў па розных рэгіёнах паглядзець, ці ёсць эти рэтрансляторы, ці не, гавораць, что, слухай, на этой мачте GSM-овской сувязі вісіць багата нейкіх антэнак, і пайдзі ты здагадайся, якая з іх рэтранслятор. Другі момант: я нездарма засяроджваў вашу увагу на вот аэродром авіяцыі дальняе дзеянне Зябраўка, гарадок Зябраўка. Вот там вот русакі цалкам робяць тое, што не хочуць. Я не ведаю, як Лукашенко дамаўляўся, якім чынам так атрымалася, но але ж нават тут следчы камітэт пры неабходнасці заехаць на тэрыторыю этой Зябраўкі, это военного городка, то русакі іх не пускаюць. Яны дагэтуль ходзяць там патрулі, расійскія патрулі по этой Зябраўцы. Это пры тым, что там як бы военный гарадок былі, людзі, беларусы жылі як бы так до таго, як яны прыйшлі. То бок я ў першую чаргу бы вот шукаў рэтранслятары там сур'ёзныя, глобальныя сур'ёзныя рэтранслятары, што русакі ў самі ў сябе навешалі на той тэрыторыі, якую яны забралі ў беларусаў. Сергею, а як ты думаеш, ці ведаеш ты вот гэтыя кабы, якімі лупяць па ўкраінскіх гарадах, на якую адлегласць яны ляцяць? Слухай, бывае до 250 кіલોметраў. Чаму для России ласа як бы так адбіць кавалак Чарнігаўшчыны для таго, каб можна было якраз Кіев пляжыць этими самымі кабамі, да. Ці прынамсі акраіну, колькі да Кіева ад мяжы? Так. Не назову абсалютнай лічбы, але ж каля 300, по-моему, 300 з нечым. Ну, то бок не будуць яны даставаць гэтымі кабамі. Трэба рэальна ж нейкую там рабіць зону, штосьці Трэба адхапіць зайсці, кавалак. Да. Яны чаму і мараць зайсці на Чарнігаўшчыну, адваяваць кавалак Чарнігаўшчыны, забраць у украінцаў і адтуль ужо лупіць кабамі па Кіеву. Ну, Таму але як будем ні спадзявацца, круці, да. Это адзін з што і не планаў да нас відавочна. стане, да. Таму я думаю, што калі такое нешта пачнецца, ну, украінцы могуць перайсці, будуць вымушаныя перайсці да рашучых дзеянняў па тэрыторыі Беларусі. Калі ўжо будуць зноў кантынгенты заходзіць, калі такія тэндэнцыі пачнуцца. Таму спакойна не будзе ў кожным разе. Мы прыціснутыя паміж молатам і кавадлам. І аперацыя па Балтыі можа быць непрадказальны адказ па Беларусі. Глядзіце, каб не ўлупілі субстратэгічнай ракетай французскай, альбо амерыканцы там што-небудзь, таму што Трамп вкурвіўся, я думаю, на Лукашэнку, што дамаўляліся пра вялікую сделку, маленькую, ёсць профіт для Трампа, няма, неважна, дамаўляліся. А ён паехаў да Сі Цзіньпіня і піў з ім чай, і всё здаў Сі Цзіньпіню. Можа пакрыўдзіцца Трамп і Кушнер, яны ж выхадцы з Беларусі, і адпомсціць Лукашэнашку. Можа такое быць. Украінцы могуць дзейнічаць. Зрэшты, варыянт анексіі, што калі всё будзе так, як сёння, заставацца, і некаторыя думаюць: вот спакойна, солнышко светит, эканоміка не ляснула, не будзе Беларусі. Вы гатовыя жыць у статусе горада Пенза Расійскай Федэрацыі, што вот вся Беларусь такой стане у гэтым Задрышчынску? За фіранкай цывілізаванага свету. Смейцеся. Дарэчы, вот мы пропустили, скажем так, момант: недавно стратэгічны інстытут рэспубліканскай партыі выпусціў свой доклад, там недзе 586 сторонак. Так вот, Беларусь там узгадывается літаральна 6-7 разоў, і прычым выключна ў кантэксце Расіі. Ні пра якага вялікага лідара Лукашенко там ні разу не узгадываецца, ні пра беларускую армію, самастойную адзінку. То бок это мы разумеем, я нагадаю, это стратэгічны інстытут менавіта рэспубліканскай партыі, это тое, чым мусіць у прынцыпе Трамп кіравацца ў бліжэйшы час. Таму, на жаль, нас амерыканцы, это тое ж Лукашенко называе великой сделкой, это великая сделка хіба толькі для яго. Для амерыканцаў, як мы бачым, яна як бы так, ну, на такім вот далёкім месцы, что, ну, просто шкада, да. Сергею, я не за тое, каб глядзець амерыканскаму пану в рот. Дай снарады там ці там штосьці там, дай Атакамс, дай. А ён цябе прыніжае ў сваім авальным кабінеце. Няхай ідуць лесам гэтыя вот лідары. Тут даляр, а тут еўра ў вачах. Не трэба. Каштоўнасці, якія яны дэкларавалі, хрысціянскія, любоў, дабрата, гатоў быў вошкацца, дамаўляцца з Пуцінам, любімы спарынг-партнёр. І з усёй гэтай навалачу. Трэба самім браць у рукі свае лёсы. І в этом сэнсе стратэгічны хаўрус Беларусі і Украіны, таму што все будуць Украіну заклёўваць, нават калі будуць самыя пазітыўныя сцэнары. Не будуць даваць ім дамінаваць, таму што Украіна самая вялікая краіна Еўропы, багатая. Калі справяцца з карупцыяй, это можа быць просто бомба. Дык вот, все будуць ставіць Украіне палкі ў колы. А таму трэба будзе абрастаць хаўрусамі, а першы кандыдат на такі хаўрус, я не кажу, што нейкі там сталіца дзесьці, хай ён будзе гарызантальны. Партнёры, сябры, надзейныя. Это Беларусь, это відавочна. І ёсць канцэпт, як это працягнуць і зрабіць магутную сілу. Дзе, канешне, Украіна была бы в авангардзе. А можа быць, і мы падцягнемся за Украінай. Дай Бог. Вот это наш шанс, я это бачу. Але вот украінцы Ну, зараз час Кіеўскай Русі, час Літвы пойдзе і прыйдзе пазней, так што пасіянарнасць зараз у Кіеве ёсць, то давайте як бы так і карыстацца. Пытаюцца, Себастьян, калі падняць бунт супраць Лукашэнкі сёння ў Беларусі? Но это тое самае, як бунт падняць у Данецку. Як вы думаеце, можна ці не? Ці ў Севастополі? РФ прыйдзе яму на дапамогу? Праз секунды РФ ужо там. Но я хачу, каб ты адказаў. Да, відавочна, відавочна. Хлопцы, я в Украіне з 14 -го года. 14-15 я памятаю, калі мы прыязджалі як бы на фронт праводзіць інструктаж, як загараліся вочы ва украінцаў, калі яны бачылі, што весь экіпаж з беларускімі пашпартамі, але ж мы свае. І яны разумелі, што ёсць браты, якія падтрымліваюць, да. І наколькі вот пасля вот лукашэнкавы дзеянні змянілі сітуацыю пасля 22 году, да. Я ўсё это разумею, але ж я спадзяюся, што мы ўсё ж таки выйдзем на тое, што мы як бы зможам, скажем так, нормально жыць сваімі народамі побач, разам. Больш таго, як бы так, для Украіны, ну, не сакрэт для разумных людзей, што Украіна атрымала вялікі удар по генафонду, скажем так, і для развіцця эканомікі, тому что, ну, грошы будуць, конечно, укладаць у разбудову Украіны, то для того, каб не запрашаць уласна людзей з Бангладэш, як бы абсолютно не блізкіх по культуры, я думаю, что мы бы якраз маглі цудоўна дапаўняць адзін аднога. Я калісьці атрымаў, у мяне ў краіне быў айцішны бізнес, і я атрымаў цудоўны досвед. Я спачатку беларусаў чыста на удалёнцы трымаў, потым пачаў як бы так міксаваць, украінцаў набіраць. І ведаеш, якую я выснову для сябе зрабіў? Вот украінцы малайцы ў плане, да, вот сонейка багата, актыўныя, крэатыўныя, але ж калі вот трэба якраз вот паслядоўная, штодзённая, шэрая праца, то тут украінцам сумна, тут якраз вот беларусы трэба. Так что, ведаеш, я лічу, что мы маглі б дапаўняць адзін аднога. А на тое пытанне, бунт, ну, на сённяшні дзень это нереальна. Паглядзіце. Мы пакуль што не асэнсавалі глыбіню трагедыі, калі до 20-го году, до пратэстаў 20-го года у нас у Беларусі былі прадстаўнікі трох асноўных наратываў. То бок это тыя, хто памятаў, што Вялікае Княства Літоўскае, што мы адны з галоўных нашчадкаў. Другі наратыў — это вакол Лукашэнкі, это умоўныя БССРаўскія, і трэці — это якраз рускамірскія, 5-7% рускамірскіх. Так вот, руками быццам беларускага міністэрства ўнутраных спраў з Беларусі выціснута па розных ацэнках ад 700 тысяч до 2 мільёнаў, а для народу 9 мільёнаў — это вельмі крытычныя лічбы, і выціснута якраз вот носьбіты нацыянальнага наратыву. Таму, даруйце, няма каму падымаць бунт пакуль што. І няма каму нават дзяцей нараджаць, і няма каму працаваць, таму эканоміка хутка абваліцца, сябры, разам з цэнамі этими шалёнымі на жыллё і гэтак далей. Пра гэта ролик на канале Радыё Рацыя, такі тыднёвы разбор навінаў. А вось што можа быць, я бы хацеў сказаць, да, тут ты казаў пра адбудову Украіны, пачакай наконт адбудовы. Але вот што можа быць: стане пытанне, што трэба шукаць новыя крэатыўныя спосабы вырашаць эту вайну. Самы лёгкі спосаб, дзе ігла зарыта, дзе ключ да перамогі Украіны, як разваліць эту расійскую недаімперыю, калі б яны страцілі са сваёй арбіты беларускі плацдарм, які для іх крытычна важны. Пуціна няма, Расеі няма, іхнай недаімперыі няма. І эта думка, все часцей украінцы будуць да яе прыходзіць. Сяргею, прапановую ўжо развітвацца з нашымі гледачамі. Самы доўгі наш быў стрым, гадзіна 15. Я хачу падзякаваць гледачам з Ютуба, это в асноўным гледачы з Беларусі. Я хачу падзякаваць гледачам у Тиктоку. Это беларусы і украінцы. Большасць, напэўна, нават украінцаў. Слава Украіне, жыве Беларусь! Героям слава, жыве вечна! Да сустрэчы!